все жыццё хацела, каб мой сын быў жывы і шчаслівы. Я не жадала яму такого кароткага жыцця, хоць ён скончыў яго як герой, але для мяне важней было, каб ён жыў. За тыдзень да таго, як Эдзік загінуў, у меня было нейкае кепскае прадчуванне. Я ніколі не страдаў на бессонніцу, але просто згубіў сон. Калі ты все пропускаеш праз сябе вельмі шчыльна, то можна просто звар'яцець. Він мене врятував, а я його не зміг. Твоя мечта сбудется, мы все увидим свободную, красивую Беларусь, без всяких усатых тараканов у власти. На тих людях, які хваруються життям за батьківщину, тримається будуча Беларусь, тримається наша будучиня нашої нації. Нарадзіўся Эдзік у Вільні 1 снежня 1988 года. Быў такім шустрым хлопчыкам, беленькім. Бацька Эдзіка і мой першы муж, ён быў курсантам школы МВД у Вільні. І па скіраванню паехаў у паставы у аддзел міліцыі. Ён працаваў на пачатку участковым, пазней следавацелем у паставах. Ну і мы з ім туды паехалі. Там і жылі, пакуль не пераехалі ў Мінск. Яшчэ ў школу ён хадзіў, можа, 8-9 клас. Ён нам казаў, што трэба рыхтавацца да вайны, трэба быць добрым ваенным. А мы казалі, вайны ж не будзець, хто мог падумаць тады. Ён казаў, будзець. І паглядзіце, я буду вядомым яшчэ на ўвесь свет. Вучыцца на пачатку не асоба хацеў, ён не видзеў сэнсу. От для чаго мне гэты прадмет. А калі не видзеў сэнсу, то ён не патрэбны яму. Але пазней, як ён ужо выбраў, што ён хоча быць ваенным, ён хацеў паступіць у ваенную акадэмію, і я яму вытлумачыла, што трэба мець балы, каб паступіць. І тут ён ужо ўзяўся за працу. На жаль, не прайшоў медкамісіі. Ну і ваенком параіў яму пайсці на службу у войска, ў элітную брыгаду, каб адтуль ужо падпісаць кантракт. Бо ў Беларусі можна было так зрабіць. Ну, але перад гэтым ён скончыў яшчэ ПТУ. Ужо як пашоў у войска, у яго змянілася стаўленне. Ён думаў, што калі ў краіне бардак, то ў войску там усё ў парадку. Ну, аказалася, што не так. Што няма такой падрыхтоўкі салдат, аб якой бы ён марыў. Там ён пазнаёміўся з маладафрантоўцам Сянютай Андрусём. Гэта быў 2009 год. Пасля прысягі мяне перакінулі ў віцебскую частку паветрана-дэсантных войск, сіл спецаперацый. Эдзік на той момант ужо служыў паўгады. Ён да мяне падышоў, гэта было бачна, што чалавек цікавіцца палітыкай, што яму цікава Беларусь, што ён патрыёт адданы. І так мы з ім пасябравалі. Войску ён быў адзін з самых лепшых вайскоўцаў, бо ён усе тактыка-тэхнічныя характарыстыкі зброі ведаў на памяць. Былі мясцовыя выбары 2010 году. На гэтых выбарах я балатаваўся ў мясцовыя саветы. Ну і канкурент у мяне на выбарах быў кіраўнік нашай вайсковай часткі, камандзір бригады. І каб проста мне сапсаваць мой удзел у выбарах, мяне выслалі на гауптвахту. Эдзік взял і расклеіў па вайсковай часткі і вакол вайсковай часткі улёткі аб вайсковым беспредзеле. За гэта ён атрымаў 10 сутак гауптвахты. Бо ён такі чалавек, што ён не цярпеў несправядлівасць. Эдуард Лобов падтрымліваў Зенона, таму што гэта адзіны шчыры палітык, які прадказаў вайну, якая зараз адбываецца яшчэ ў 90-х гадах. І Эдзік заўжды лічыў яго лідарам Беларусі. Зенон Пазняк, ён таксама выступае за беларускую мову, як і Эдзік выступаў за беларускую мову. Молодий фронт
ствараўся ў пачатку 90-х. Сабралася група моладзі, такой нацыянальна сведамай прафронтаўскай. Стварылі фронт там, ну, як заўсёды ў моладзі бывае, з романтычнымі усялякімі думкамі. І спачатку ўсё ішло добра. Ну, а потым, як таксама, як заўсёды бывае, у нас жа ёсць агульны вораг гістарычны, это Расія, са сваімі спецслужбамі, ГБ і так далей. Ну і тады паступова пачалі ў гэты фронт падпіхіваць розных людзей там. З моладдзю то проста, яны ж даверлівыя, вопыту не маюць. Ну і потым цяжка было. Раскалывалі некалькі разоў гэты малады фронт, але аснова заставалася. Ну і вот гэты вот наш герой Лобаў Эдуард, ён адносіўся да такіх хлопцаў. Быў моцны ў сваёй веры беларускай, сваёй сведамасці. І жыццём сваім засведчыў, што гатовы быў за Беларусь ахвяраваць яго. Што і зрабіў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Моладзевая арганізацыя, якая апроч дэмакратычных каштоўнасцяў, маўляў, прэч Лукашэнку, Беларусь і Европу, мела яшчэ і такі нацыянальны стрыжань, то бок мова, сімвалы. Шмат хто прыходзіў акурат з-за таго, што чорна-белы сцяг і пагоня гэта правільныя сімвалы, а гэтых мы не прымем ніколі. І вось гэта быў такі моладзевы двіж, які займаўся і менавіта нацыянальнымі праектамі і культурнымі праектамі, і безумоўна удзельнічаў ва ўсіх палітычных кампаніях, то бок кожная вулічная акцыя, кожная некая гід-кампанія заўжды малады фронт у гэтым удзельнічаў. Гэта была другая палова, хутчэй нават уже канец, восень 2010 года, акурат перад выбарамі. Як я разумею, тады Эдуард толькі вярнуўся з войска недавно, служыў в дэсантуры. І па ім так адразу было бачна, бо ён нават знешне адрозніваўся, насіў берцы, і заўсёды у него джинсы былі запраўленыя ў берцы, так на вайсковы манер. Калі насіў заплечнік, то абавязкова на 2 лямкі, то бок не па-хіпстарскі, а так па-вайсковаму. Ну і заўжды так ремень, падцянуты. Ну і вось такая чолка, з якой некаторыя смяяліся, так ось, ну так з гумарам успрымалі. Такі жывы, крепкі хлопец. Агулам пасады ў маладым фронце это было нешта такое хімернае вельмі часта, таму што не так было шмат людзей у арганізацыі, там больш не было нікага офісу, то бок калі чалавек быў намеснікам старшыні ці старшынём мінскай арганізацыі, это не значит, што это быў такі полубок в піджаку і пры гальштуку, который недзе сидзеў, бо Эдуард выконваў функцыі, умоўна кажучы, такого ж байца, як і все астатнія, то бок напрыканцы 10-го перед выбарамі мы нейкі час вот жылі на адной кватэры і вось просто штодня ад ранку хадзілі да вечара, заклеивали все агіткай. І вось мы просто вот по этих сонных, спальных, шэрых районах Менску просто вот ездили, ходили, все заклеивали. Ну и тады вот, дарэчы, быў час пазнаёміцца, шмат так нагаварыцца з ім, размаўляцца. Калі была там правакацыя супраць этого хлопца, і міліцыя там на яго, што называецца, накляпала, што там яны некого пабілі, вот, і яго тады нават судзілі. Вось гэта я памятаю добра, таму што зразумела было ад пачатку, што это правакацыя, што это спецыяльна робіцца. Ну, конечно, для маладых хлопцаў это было перажыванне, але мне здаецца, што Эдуард узмацніўся, што ён не зламаўся, ён узмацніўся, яго не пахіснулі, яго веру, яго прынцыпы. Так што ён і тут паказаў сябе малайцом. За дзень да плошчы мы знаходзіліся на з'ёмнай кватэры і бачылі, што вокруг дома уже собираецца шмат людзей у цывільным. Зразумелі, што гэта за намі, зрабілі папытку, каб уцягчы якім-небудзь чымным ад іх, но гэта не ўдалося. Мы атрымалі крымінальную справу под артыкулам 339 частка 3 і зразумелі, што ва ўладаў ёсць некаторыя планы, касаючыся плошчы. І мы сталі первымі, хто падпаў под іх план. Пора менять лысую резину! Пора менять лысую резину! Дадому прыйшоў ён са сваімі калегамі нейкімі там за 3 дні да выбараў. Падаў мне нумар тэлефону, который ён меў такі
інны увогуле не свой. І сказаў, калі што, звони мне на гэты нумар. Сказаў, каб не нарвавалася, ўсё будзе добра. І што ён плануюць быць на акцыі пасля выбараў. І я наступны дзень спрабавала да яго дазваніцца на той номер. Нічога мне не ўдалася. Але як прачытала, што Дашкевіча затрымалі, ну то ўжо мы падумалі, што, скорей усяго, і Эдуард з ім. Пасля адбыўся суд. Ніхто не пацвердзіў, што прокурор якое абвінавачанне выставіў. Па выніках усяго, што я праглядзела на судзе, выхадзіла, што абвінавачанне распалася проста. І гэты вырак суда 4 гады для мяне быў шокам, конечно. Ну все. Ну все, его с вызволением. Это все? Десантник. Все твои вещи? Здорово. Так. 4 года. Здорово. Здесь твои торбы. Дуть иск, чтобы вы написали прошение о помиловании? Нет, было 3 предложения и все. Коли это было? Где-то осенью 11 года. Еще в 11, да? А после вы отмовились, да? Да. И все, и после сейчас они не преподновали? Нет. Яму прысудзілі год незадолга да выхада на гэту надзору. І як толькі ён прыйшоў, адразу пачалося. Уночы прыхадзілі, раніцай, увечары. Ён не мог нігдзе быць, не мог выхадзіць на акцыі. То бок мусіў паставіць крыж на сваей палітычнай якой-кольвек дзейнасці, каб усё было ціха і спакойна. А яго это страшна дэнервавала, бо ён чакаў гэтага вызвалення. Ён знаў, што ён адсядзеў усё, што яму прысуджана, і што ён мусіць выйсці на волю і жыць вольным жыццём нармальнага чалавека. У 2015 годзе я сама яго вывезла з Беларусі ў Вільню, бо на яго ўжо была зложана крымінальная справа, і баяліся, што ён сам праз граніцу не выедзець, я вывазіла яго праз Расію. Но я ведала, што ён збіраецца з'ездзіць да Украіны. Ён цэлы час, пакуль сядзеў у калоніі, сачыў за звесткамі з Майдану, перажываў за Украіну. Пазней я ўжо даведалася з апублікаванага відео, што ён пойдзе добровольцам на вайну ў Донбас абараняць Украіну ад оккупантаў расійскіх. Я Эдуард Лобов, сопредседатель Молодого фронта, бывший политзаключенный, приехал на Украину помочь братскому народу в войне с общим врагом, москалями. Так как если мы не поможем Украине воевать в этой войне, то следующим наступательным этапом России может оказаться Беларусь. Когда появились такие хлопцы, которые готовы были идти оборонять Украину, то зразумело, что они пошли, как и оборонять Беларусь. Бо это война и супротив нас, что и показали дальнейшие подеи. Так что я это добро памятаю и подтримливал этот учинок. Вось, ну і ён малайчына. Ён выбіраў паміж Хмельніцкім, бо там быў спецназ, і Адесай, бо там марпехі. І ён пашоў у Хмельніцкі ў спецназ. Апошні раз я яго бачыла даўно, у маю 19-го года. Я да яго ездзіла. Вадзіў мяне па Хмельніцкаму, паказваў музеі. І спадзявалася, што скора прыеду зноў да яго. Але ж пачаўся каранавірус, мне не ўдалося выехаць. Ну і чакала, пакуль скончыцца каранавірус. Ужо быў запланаваны ў мяне, у яго отпуск. Зноў на март, ужо на вясну. Пачалася вайна у 22-м. І так мы з ім больш не ўвідзеліся. Пачалася вайна, я ў гэту самую раніцу напісала да яго, што ўжо ўсё началася, як ты там. Ён пісаў мне, што ўсё спакойна ў яго, што ўсё добра, што проста інтэрнэту не было. Пазней толькі даведавалася, што ён у такіх гарачых кропках быў.
абараняў Гастомель. Пазней только перакінулі яго пад Чарнобыль. А пасля гэтага зноў Бахмут, пазней Вугледар. Я з 72-ї бригади, 4-й батальйон, 1-ша рота. Едуард був до нас прикріплений як спеціаліст-джевелінщик. Він і койот Ванька. Мы с Эдиком вместе служили в 72-й окремій механизованной бригаде имени Черных Запорожцев в противотанковом взводе. Мы пришли примерно в одно время на службу. Он привелся с 8-го полка, я просто подписал первый контракт. Едуард був оператором Джевеліна в Ірпені, я в Нових Петрівцях. Мене там кидали трохи в інші міста, там Мощун, Гор'янка, Гостомель. Там, що ми там сильно не пересікались, коли був інтернет та можливість, то списували, що де, типу, як ти живий. Після того, після закінчення боїв в Києві ми відправились під Чорнобиль, там ми вже десь місяць відпочивали. Після того нас відправили в Нью-Йорк на Донеччині. З Нью-Йорку нас відправили в Бахмут, і там вже звідти з Бахмуту нас перекинули в Вугледар, де ми пробули останні десь місяців 9. Він був абсолютно безстрашною людиною. Так що ви розуміли, для того, щоб стрельнути з того джавеліна, їм треба було вилізти з окопа, стати в поле, щоб бачити ворожу техніку. Тобто їх теж повністю було видно. І це не один раз за день, а арта била так, що дерева всі перебило. Тобто це, яке це потрібно було мати хоробрість, щоб так оце раз по раз вилазити з окопа і виражати ворожу техніку. Останні дні з Едуардом нас направили на одну точку в Вугледарі. Там нам треба було контролювати дорогу та знищувати броньовану техніку, яка по ній їде. Потім пішов штурм, десь вже були тяжкі бої, їхала техніка. Тобто вже повністю разом воювали. Там. От він на гранатометах, я на Джевелине. На второй день штурма у нас закончились ракеты на Джевелин, и уже были довольно уставшие, уже тяжело было держать и установку, и гранатометы в руках. Мы проворонили одну БМП, она смогла уже вблизь к нам подъехать. Я по ней стрелял с гранатомета с близкого расстояния, но я либо промазал, либо граната не сдетонировала. А на ней сидела пехота, десант. Выехал метров 20 от меня выехал, я стрельнул. Вот, выбросил гранатомет, спрыгнул в траншею и получил пулевое ранение в таз. Эдуард находился тоже снаружи траншеи, но у него был автомат при себе. По спрыгнувшему десанту, потому что БМП испугалась, развернулась и на максимальной скорости умчалась назад, скинула десант и уехала. Эдуард свалил 3 москаля одиночным огнем. Тогда они уже поняли, что-то не так, начали разбегаться, падать. Через 3 дня, как меня забрали, я лежал в госпитале. У меня был телефон. Я написал вебу, типа, что там Эдуард. Он типа говорит, что все, Эдуард погиб. То он говорил, что продолжал бой, типа уже на утро. Вышел стрелять с Джавелина по какой-то бронетехнике, но прилетел снаряд, вероятнее всего, что с танка. И тяжело ранил в руку, там спустили, скорее всего, в траншею, дали какую-то первую медицинскую помощь, но возможности его быстро эвакуировать именно в то место, где могут уже отдавать нормальную помощь, нет. То есть он еще некоторое время был там живой, но раненый. Там делались попытки эвакуации, я так понял. Вот. Но его смогли эвакуировать только до эвакуационной траншеи. Типа, там, в общем, сбор типа, для раненых был. Он там чуть-чуть сзади, за передовыми позициями, там, где всех раненых и 200-х складывают. И там он уже погиб от потери крови. Мне написал Молчанов, что 26-го вечером Эдик загинул под Вугледаром. До той поры я не знала, где он. Пара предложений, скупо, что Эдик загинул под Вугледаром вечером 26-го. Что-то страта для их. А для меня трагедия.
tragedii. Zadzwoniła do mnie pani Marina Łowowa, mama poległego Edwarda. No to jest taki moment, kiedy myślę, sprawy są oczywiste, że jeśli tylko jest możliwość pomóc komuś, kto jest w tak głębokim smutku po stracie najbliższego syna, najbliższej osoby, to trzeba spróbować jakoś pomóc. Więc no, wszystko się udało. Była msza święta w kościele świętego Aleksandra i został pochowany w Warszawie. Tu jest jego rodzina, więc jest rzeczą oczywistą, że rodzina chciała, aby był pochowany w Polsce. Помагала шмат людей. Теперь, глядячи на все это со стороны, я уже вижу, что мы просто не дали рады все это сделать. Шмат людей помагала финансово, бо все это коштовало. Шмат зробила переводов нам. І я удячная кожному за эту допомогу. Теперь завели криминальную справу только особисто на Путина. Але украинцев забивает не особисто сам Путин. Это робят громадяне Российской Федерации. Тому отказность повинна нести уся Российская Федерация, кожный ейный громадянин. Так само отказность повинны понести керівництво Беларуси, которое упустило оккупантов на нашу землю. Его документы пробитые осколком снаряда. Вот так вот все пробито было. Военный билет украинский, паспорт белорусский. Матери Эдуарда скажу, что она воспитала настоящего человека, вот, который знал, за что он воюет, что он делает, вот, и зачем он здесь, он знал, зачем он жил. Пам'ять о ім буде жити вічно. Ми зробимо для цього усе. Прикладемо усі намагання, каб йому дали звання героя, каб вулиці у Білорусі називалися ягоным ім'ям. Я лічу, що він це заслуговує. Вот так героїчно загинув Едуард Лобов, рятуючи своїх братів українців. І одночасно ми бачимо гэтых саўкоў, яким усё роўна мова, які живуть своїм життям, і якое було б зусім іншим, коли б за Білорусь, за їх не помирали лепші люди. Подякувала б йому, що віддав життя за визволення України. І не тільки України, а цілої Європи. За його смілость. За то, что я в Варшаве живу спокойно и что Варшаву не бомбят. Я бы ему сказал дякую за твой чин и даруй, что нас не было побач. Все.